Мы шмат чулі пра тое, як нацысты спальвалі кнігі. Але ці ведаеце вы, што ў БССР тое ж самае рабілі бальшавікі? У 1937 годзе савецкі орган цэнзуры «Галоў-Літ» разам з НКУС пачалі маштабную кампанію па знішчэнні беларускай літаратуры. Згодна з сакрэтным загадам нумар 33, які займаў больш за 100 старонак, пачалася поўная чыстка бібліятэк, школ і кнігарняў. Літаратуру аўтараў, якіх абвясцілі ворагам народа, загадвалі не проста схаваць, а фізічна знішчыць. У гарадах пускаць праз рэзальныя машыны, а ў раёнах спальваць. Разам з кнігамі знішчаліся і неапублікаваныя рукапісы. Напрыклад, у пісьменніка Міхася Зарэцкага адабралі і спалілі рукапісы на 3000 аркушаў. Пад удар трапіла спадчына расстрелянага адраджэння, мастацкія творы, падручнікі па гісторыі і навуковыя слоўнікі. Савецкая ўлада мэтанакіравана знішчала беларускую тэрміналогію, каб пасля сцвярджаць па-беларуску немагчыма выкладаць навуку. Гэта была свядомая спроба забіць нашу культуру. Ведайце праўду і шануйце сваё.